польское телебачанне прадстаўляе фільм з серыі «Казкі з-за акна». Хто развітваецца з ложкам і спяшаецца ўставаць, мые твары, кручкі, ножкі, новы дзень бяжыць вітаць. Гэта Мікі Моль. Гэта Мікі Моль, найлепшы моль, усіх летуценнікаў кароль, бо часцяком так здараецца, што Мікі Моль ператвараецца ў жанглёра? Не. У актёра? Не. У казачніка. Вітаю вас, дарагія сябры. Светлячок, будь ласкавы, налі нам гарбаткі. Смачна есці, мурашыны леў. А я пакуль падрыхтую да новай аповесці маё чароўнае акенца. Кніжныя молі, вы гатовыя? Цудоўна! Тады можам пачынаць. Казкі з-за акна. Прыгожая кветка? Можа лепш зачыніць чароўнае акно, га? Прыгожая гісторыя пра шалёнага мілошыка і зялёны парашок. Пазнаеце, хто гэта? Так, гэта спадар багоўка, вельмі здольны мастак. Я б хацеў намаляваць партрэт. А чый? О, цудоўна. Намалюю партрэт спадара Непліскі. Бадай, не ўдасца. Хвілінку. О, тады намалюю партрэт спадара Жука. Но сапраўды, няўжо ніхто не мог бы мне сёння спакойна папазаваць? А, спадар Слімак. Яго прынамсі не мушу прасіць, каб пазаваў. Ён жа паўзе, як Слімак. Ну, вось і добра. Ой-ой-ой, што гэта? Мае фарбы. Нехто ў мяне адабраў маё мастацкае палатно. Гэты парасон цудоўна ахоўвае ад дажджу і азонавай дзіркі. О! Мой парасонік! Цудоўна, што я памяняўся на стары парасонік з спадарыняй Пліскай і атрымаў ад яе 2 метры моцнага павуціння. Цяпер у мяне ёсць суперскакалка. Магу так? Альбо так. Гапа. Ой, моя скакалка. Ой-ой, так ударыўся, што аж у вушах заіграла. Ці паверыць мая мама, што гэтая віхура адабрала мой смык? Кроцік! Кроцік! Страшны цмок зжор маю скакалку. Гэта не цмок, гэта рэактыўны самалёт. Спікіраваў на мой парасонік. Што ж гэта было? Не там, не сёй. Так, сісяк. Трэба злавіць гэтага паскуднага злачынцу. А за знішчэнне майго палатна бязлітасна яго пакараць. І пасадзіць у турму. А я за мой смычок патрабую вялікай кампенсацыі. Бачу, бачу, там, за ракой. Хадзем усе разам. Ну, мы яму ўжо пакажам. Не даруем. І ўсе пайшлі найкарацейшым шляхам у бок мосту. Гэта мілош порхаўка. Юпі, я рэактыўная порхаўка на скейце з дарогі. Вы бачылі? Нашы знішчаныя рэчы прычэпленыя да яго скейту. Гэта скандал.
А я вам скажу, что это может дрэнна скончиться. Вы бачили, ён ехал без шлему. Может, рыба поговорить и с ягонными батьками? Юпи! Юхо! У той час спадар Слімак, яго гаспадар Багоўка, не паспеў намаляваць, прапоўз ужо 20 сантыметраў і выпаўз на дарогу. З дарогі! Спадар Слімак выйшаў цэлым з аварыі. Нічога таксама не здарылася з малымі жалудкамі, якія пападалі з дубу на шчасце, бо ўсіх іх былі на галовах маленечкія шлемы. Але што з Мілошам? Нідзе яго не відаць. Вы чулі гэты грукат? Пэўна, нешта здарылася. Есці побач. А што гэта за зялёны парашок? Дык гэта ж парашок з порхаўкі. Трэба яму дапамагчы. Трэба яму закрыць галаву. Мая скакалка прыдасца. У нас таксама ёсць палатно, каб заматаць галаву. Спадар Жук заняўся затыканнем дзірак у галаве Мілоша павуціннем, а спадар Багоўка прыляцеў з палатном, каб галаву забінтаваць. Прыдаўся таксама і парасонік спадарыні Пліскі. Гэты шалёны Мілош зноў пагнаў кудысьці на скейце і без шлему. Ну так, мы ўжо ведаем, што ў порхавак галава вельмі крохкая. Ой, як ударыла. Добра, што надзеў шлем. Але ж гэта коўца ад скейту майго сына. Напэўна, нешта здарылася хутчэй на бераг. Сынок! Тата, я трапіў у аварыю. Але ўсё будзе добра. Ох, вялікі вам дзякуй. Зараз адвязу Мілоша ў лякарню. Яшчэ раз дзякуй, дарагія. Прыходзьце сёння да нас на вечарыну. Я таксама запрашаю, абавязкова. Прыйдзем. Мяу шчасце, всё магло скончыцца горш. Мы, слімакі, трымаемся залатога правіла. Спяшайся павольна. Усё цудоўна, але на чым я намалюю партрэт спадара Слімака? Здаецца, збіраецца на дождж. Без парасона ў мяне змокне пер'е. Кроцік вяртаўся дадому і цешыўся, што дапамог Мілошу. О, мой зламаны смычок, як я цяпер буду граць на скрыпцы? Пайду ўвечары да Мілошава таты, запатрабую новую скакалку, во. Самае важнае, што Мілош будзе здаровы. О, восеньская павуцінка, якая моцная, супер. Ну вось, зараз прамокну да ніткі. О, гэта толькі часовы дожджык, але калі хочаце схавацца, то я грыб-парасонік. З вялікай радасцю. Я іду на прыём да сямейства порхавак. Як цудоўна, я таксама. Але ж і пашчасціла спадарыні Плісцы. Нешта мне падказвае, што гэта сяброўства з першага позірку. Ну, сынок, як твая галава? Усё добра, мне пашчасціла. Калі б не сябры, былі б мае справы дрэнь. Мілошык, я адрамантаваў твой скейт. Дзякуй. О, ўжо госці прыходзяць, я падрыхтую торт. А я ўзнагароды. Чуеце? Смычок з восеньскай паўцінкі гучыць сапраўды цудоўна. Ах, цяпер у мяне будзе і парасон, і сябра. Распакуйма падарункі. Сапраўдная скакалка з лічыльнікам зваротаў. А дзе спадар Багоўка? Можа, ён пакрыўдзіўся і не прыйшоў? Я тут. Мне замовілі аздобіць скейт, і ведаеце, што я намаляваў? Гатова.
Спяшайся повольно. О, это мой портрет. А я охотно домалявал бы мою золотую думку, ведаете какую? Няма такого лихого, каб на доброе не вышло. Ой, стойте. Хтось-ти там еде на скейте. А, правда. Памятаете кактус, який Мілош скинул з окна? Ён вернул его на подоконник. Дякуй. Ён нам заўсёды будзе нагадваць гэтую казку. Бывайте.